МТС аднаўляе вышку мабільнай сувязі, якую, верагодна, разам з расійскім рэтрансляторам пашкодзіў украінскі дрон. Аварыя з удзелам поўнай пасажыраў маршруткі і трое памерлых пасля гулянкі ў Лагойску. Надвор'е зноў падрыхтавала непрыемныя сюрпрызы для беларусаў. Пра гэтыя ды іншыя навіны панядзелка 27 ліпеня раскажам у найбліжэйшыя хвіліны. Мабільны аператор МТС шукае падрадчыка для аднаўлення пашкоджанай вежы сувязі ў Лельчыцкім раёне Гомельшчыны. Заяўку на будаўніча-мантажныя працы дзеля аднаўлення 39-метровай станцыі ў вёсцы Тонеж заўважыла на расійскай электроннай пляцоўцы выдання «Флагшток». Пачатковая цана кантракту каля 9 тысячаў долараў. У афіцыйнай дакументацыі тэндара прычынаў разбурэння абсталявання не ўдакладняюць. Аднак раней у медыях з'яўлялася інфармацыя пра тое, што па аб'екце быў нанесены ўдар беспілотнікам. На гэты момант гэта адзіны закуп аператара, якая прадугледжвае менавіта аднаўленне знішчанай інфраструктуры. Запыт на аднаўленне вежы з'явіўся на фоне паведамленняў пра вывад з ладу рэтранслятораў для расійскіх дронаў. Раней Кіеў заклікаў Менск адключыць гэтае абсталяванне на памежных вышках, папярэдзіўшы пра захады ў адказ. Пазней украінскі бок заявіў пра прыпыненне працы 4 такіх аб'ектаў на Гомельшчыне і Берасцейшчыне, а ў медыях з'явіліся звесткі пра пашкоджанне вежаў у Лоеве і пад Пінскам. Дзяржсакратар Рады бяспекі Александр Вольфовіч падтрымаў ідэю адпраўляць нядбайных працаўнікоў вёскі ў войска падчас уборачнай. Чыноўнік заявіў, што такія захады нібыта дапамогуць выхаваць грамадства, прывучыць да дысцыпліны і ўборкі хлеба. Варта аднаго-двух дармаедаў забраць, паставіць устрой для выхавання. Армія – гэта, вядома, не папраўчая калонія, але армія заўсёды прывучала да дысцыпліны. Там, дзе чалавек у пагонах, расхлябанасць проста немагчымая і недапушчальная. Ідэя выкарыстоўваць войска як карны інструмент з'явілася пасля заявы Александра Лукашэнкі на нарадзе 21 ліпеня. Ён запатрабаваў жорстка караць за бязладдзе на палях. Пазней кіраўнік ягонай адміністрацыі Дмітрый Крутой удакладніў, што для тых, хто правінаваціцца, падрыхтуюць вайскова-палявыя зборы на 2-3 месяцы. Рэжысёр Андрэй Кудзіненка вымушана тэрмінова пакінуў Беларусь пасля ператрусаў і пагрозаў зняволеннем. Зачыстка праходзіла ў кватэры кінематаграфіста і ў ягонай кінашколе. Сілавікі КДБ і АМАПу шукалі экстрэмізм цягам 15 гадзін. У Кудзіненкі забралі пашпарт і тэлефон, а ўсе ягоныя акаунты ў соцсетках і месенджеры апынуліся пад кантролем чэкістаў. Сілавікі заявілі рэжысёру, што яму пагражае ад 8 да 12 гадоў пазбаўлення волі. Андрэй Кудзіненка, вядомы беларускі рэжысёр і сузаснавальнік фестывалю «Бульба-муві», супрацоўнічаў і з дзяржаўным беларусфільмам. Вядомасць яму прынесла стужка «Акупацыя містэрыі» з нестандартным поглядам на часы Другой сусветнай вайны, а таксама першы беларускі містычны трылер «Масакра». Забарона на набыццё нерухомасці і адмова ва ўездзе для тых, хто падтрымлівае вайну і рэпрэсіі. Урад Літвы падрыхтаваў новыя нацыянальныя санкцыі ў дачыненні да грамадзянаў Беларусі і Расіі. Вонкава-палітычнае ведомства краіны прапануе забараніць уезд у Літву грамадзянам Беларусі і Расіі, а таксама прадстаўнікам арганізацыяў, якія маюць намер займацца ў Літве дзейнасцю ў галінах адукацыі, навукі, культуры, спорту, мастацтва і забаваў. У выпадку, калі будзе выяўлена, што гэтыя асобы падтрымлівалі расійскую агрэсію супраць Украіны, удзельнічалі ў мерапрыемствах на акупаваных тэрыторыях або падтрымлівалі дзейнасць, скіраваную супраць суверэнітэту Украіны. Яшчэ адным крытэрыем для адмовы стане падтрыманне і апраўдванне такімі асобамі рэпрэсіяў і парушэння правоў чалавека рэжымамі Лукашэнкі і Пуціна. Пры пераходзе мяжы грамадзянам Расіі і Беларусі будзе прапанавана падпісаць дэкларацыю аб асуджэнні расійскай агрэсіі. Сярод іншых прапановаў змены ў набыцці нерухомасці. Плануецца, што беларусы з відам на жыхарства ў Літве не змогуць набываць яе паблізу стратэгічных аб'ектаў і палігонаў. А тыя, хто не мае ВНЖ, увогуле не змогуць ажыццяўляць такія ўгоды. У дачыненні да расейцаў такія абмежаванні ўжо дзейнічаюць. Калі літоўскі ўрад зацвердзіць такія змены, то яны могуць уступіць у сілу з пачатку наступнага года. Своеасаблівыя дадатковыя нацыянальныя санкцыі прапануюць і ў Латвіі. Там прапануюць замяніць ці прыбраць з дарог знакі, якія паказваюць кірунак і адлегласць да беларускіх і расійскіх гарадоў, паведамляе Дэлфі. Ініцыятыву прапанавала латвійскае міністэрства транспарту. Ягоны кіраўнік зазначыў, што не бачыць цяпер неабходнасці рэкамендаваць гэтыя кірункі падарожжаў. На дарогах Латвіі цяпер 235 такіх указальнікаў і інфармацыйных знакаў. Частку з іх плануюць скарэктаваць, а тыя, дзе згадкі пра Расію і Беларусь асноўныя, цалкам заменяць. Кошт працаў, якія плануюць завяршыць да кастрычніка,
можа скласці каля 120 тысячаў еўраў. Страшная авария на Витебшине. Поблизу вёскі Грудзінава Шумілінскага району поўная пассажираў маршрутка протаранила легкавік. Здарэнне адбылося на трассе Н3950 Обаль-Полацк. 35-гадовы кіроўца мікрааўтобуса Volkswagen, у якім знаходзіўся 21 пассажир, з невядомых пакуль прычынаў выехаў на паласу сустрэчнага руху, дзе адбылося сутыкненне з легкавіком Рено. У выніку аварыі 57-гадовы пассажирка Рено загінула на месцы. Кіроўцы легкавіка і трое пассажираў маршруткі шпіталізаваныя. Па факце аварыі ўзбуджаная крымінальная справа за парушэнне правілаў дарожнага руху, якое прывяло да смерці чалавека. Яшчэ адное смяротнае ДТЗ адбылося ў Менскай вобласці. На трасе Р28 Менск-Маладзечна-Нарач, непадалёк ад Вілейкі, 32-гадовы матацыкліст пайшоў на абгон адначасова з легкавіком «Пежо». Спадарожныя транспартныя сродкі сутыкнуліся, пасля чаго матацыкл вынесла ў кювет. Ад сутыкнення з дрэвам матацыкл фактычна разарвала на часткі. Ягоны кіроўца загінуў на месцы. Згодна з папярэдняй інфармацыяй ДАІ, вінаватым у ДТЗ стаўся кіроўца легкавіка. Яшчэ адна трагедыя, звязаная з транспартам, адбылася ў сталіцы. Кіроўца грамадскага транспарту загінуў пад коламі ўласнага аўтобуса. 60-гадовы кіроўца МАЗа спыніўся на прыпынку Трасцянецкая, каб самастойна выправіць невялікую няспраўнасць. Але не выключыў рухавік і не скарыстаў стаяначны тормаз. Аўтобус пачаў рухацца, а мужчына, спрабуючы спыніць шматтонную машыну, апынуўся пад коламі. Ён загінуў на месцы. У адным з дамоў Лагойску загінулі адразу трое. 44-гадовы мужчына і две жанчыны 40 і 42 гадоў. 54-гадовы сужонак адной з загінулых экстрана шпіталізаваны з прыкметамі моцнага атручэння. Прычыну трагедыі цяпер высвятляюць следчыя, крыміналісты і судмедэксперты. Пакуль жа вядома, што напярэдадні загінулыя бавіліся ў вялікай кампаніі з ужываннем алкаголю. Атручэнне спіртавым сурагатам або наркотыкамі цяпер разглядаецца як адна з асноўных версіяў трагедыі. Да навінаў надвор'я. Сёння сіноптыкі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. Пасля ліпеньскай спякоты большую частку краіны накрыюць навальніцы і моцныя залевы. Дзень чакаецца кантрастны. Калі на паўночным захадзе будзе зусім комфортна, каля 21 градуса, то на Берасцейшчыне і Гомельшчыне паветра прагрэецца да плюс 31. Такім зменлівым надвор'е застанецца да канца месяца. Прыроднымі працэсамі будуць кіраваць атмасферныя франты і вільготныя паветраныя масы, таму сіноптыкі прагназуюць воблачнасць з праясненнямі, а ў большасці рэгіёнаў кароткачасовыя дажджы і навальніцы. Праз такія перапады ціску, спякоту і рэзкія змены надвор'я ДАІ заклікае кіроўцаў і пешаходаў устрымлівацца ад далёкіх паездак, берагчы сябе і быць уважлівым на дарогах. Беларускі футбол не стамляецца здзіўляць і не толькі ўзроўнем гульні. Перад гульнёй Кубку Беларусі ў Мазыры з мясцовай Славіяй берасцейская «Дынамо» апынулася ў кур'ёзнай сітуацыі. Каманда прывезла на матч адзін камплект белай формы, але ў белым на поле выйшлі і гаспадары. Як берасцейцы далі рады, глядзім без каментара. Дарэчы, такая прыдумка дынамаўцам не дапамагла, і ў наступны раунд адпраўляюцца мазырчукі. Больш падрабязна пра гэтыя ды іншыя тэмы о 19 гадзіне апавядуць мае калегі ў аб'ектыве і студыі Белсат. Калі хочаце падтрымаць нашу працу і дапамагчы распаўсюду незалежнай інфармацыі, пастаўце лайк гэтаму выданню ў Ютубе. Аднак найперш паклапаціцеся пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.